Я хочу попросить тебя об одном. Скажи, что пообещаешь. Я не могу нічога абяцаць. Спачатку распавядзі, а потым я скажу, ці ў стане выканаць. Калі раптам мы проиграем, калі мяне пазбавяць шляхецтва і павесяць на плошчы, калі раптам я не вернуся, прошу, не носи по мне жалобы. Я не варты твоих пакутаў. Я не варты таго, каб з-за мяне ты ехала ў Сібір. Я не магу абяцаць табе гэтага. Я буду носіць жалобу. Па табе, па сабе, па нашым забраным краі. Калі Гасподзь дапусціць твою смерць, то ніякі арышт і ніякая высылка не маюць значэння. Я буду змагацца тымі спосабамі, якімі магу. Не адмаўляй мне ў смеласці. Маё сэрца не менш адважнае за тваё. Ведаю. Ты заўсёды была смелая і упартая. Дзякуй табе за ўвесь час, што мы былі разам. І прабач. Не прасі прабачэння і не адчайвайся. Нічога яшчэ не скончана. Я веру, аднойчы мы будзем свабоднымі. І ты зменіш чорны строй на лёгкую, радасную сукенку. Так. А ў валасы ўпляту кветкі. Объявление. В числе разных противоправительственных манифестаций большая часть жителей женского пола для показания сочувствия революционному движению в царстве польском начали носить траур в различных видах, так как всякое сочувствие к настоящим мятежным действиям преследуется законом наравне с самыми этими действиями, затем на основании распоряжения господина главного начальника здешнего края объявляется, что траур и вообще ношение лицами женского пола черных платьев и других революционных знаков в настоящее время допущены быть не могут, а потому те из чиновников, в семействе коих женщины будут появляться публично в черных платьях и других траурных нарядах, а также носить различные революционные знаки, немедленно будут исключены из службы. Лица женского пола, без различия звания, состояния и национальности, появившиеся публично в черных платьях и вообще в траурном наряде или с условными революционными принадлежностями туалета, подвергнутся штрафу в первый раз 25 рублей серебром, во второй 50 рублей и затем будут арестованы для поступления с ними, как с участницами в мятеже. Минский гражданский губернатор Кожевников. Город Минск. Июня 9-го дня 1863 года. Як выглядалі нашыя продкі? Што яны насілі і якім чынам гэта было зроблена? Як гісторыя ўплывала на моду, а мода на гісторыю? У эфіры праграма «Нітка зорка». Мяне завуць Кацярына Ваданосава. Я ўмею шыць, вышываць, ткаць, а яшчэ я гісторык. І сёння мы пагаворым пра чорны супраціў, альбо пра моду эпохі паўстання Кастуся Каліноўскага.
Паўстанне 1863-64 гадоў, вядомае ў нас як паўстанне Кастуся Каліноўскага, гэта, напэўна, першая ў нашай гісторыі акцыя грамадскага супраціву, у якую так актыўна ўключыліся жанчыны. І гэта дакладна першая акцыя, калі мода стала сродкам змагання, калі жанчыны па сродкам свайго адзення сталі выказваць сваю нязгоду, нязломнасць. Памятаеце, як мы ў 2020 годзе апраналіся ў колеры нацыянальнага сцяга, белы і чырвоны, каб паказаць, што мы супраць рэжыму, супраць гвалту. Гэтак жа паступалі і нашыя бабулі, толькі для іх колерам самым галоўным, самым важным стаў чорны, колер жалобы па закатаваных, сасланых у Сібір, павешаных. Гісторыя вельмі іранічная навука. Яна часам паўтараецца, напэўна, дзеля таго, каб мы больш дакладна засвоілі урок, каб мы зразумелі, што змагацца трэба любымі сродкамі, нават хаця бы колерамі свайго адзення. Жаночы строй эпохі паўстання вельмі сціплы ў плане дэкору. Але калі б вы ведалі, колькі на іх сыходзіць тканіны, каб пашыць адну толькі сукенку, мне патрабуецца каля 8 метраў. Канешне, добра тое, што я час ад часу магу дазволіць сабе выкарыстоўваць швачную машынку, таму што іх прыдумалі ў сярэдзіне 19 стагоддзя. Ды і машынка ў мяне старая, бабуліна 100гадовая, страшэнна цяжкая, але ніхто не папракне мяне ў тым, што я шыю не гістарычна. Усё пачалося з таго, што яшчэ ў 1858 годзе падчас выступу ў Менску імператар Александр II развеяў усе надзеі мясцовай шляхты, назваўшы паўночна-заходні край спрадвечна рускімі землямі. Маўляў, ні пра якую незалежнасць не можа быць і гаворкі. І гэта быў удар пад дых, бо месцічы ўсё яшчэ спадзяваліся ўбачыць вольным свой край. А ў 1861 годзе ў Варшаве расстралялі мірную маніфестацыю. І гэта быў сігнал да пачатку супраціўлення. Па ўсіх землях былога вялікага княства літоўскага і царства польскага сталі лунаць заклікі апрануцца ў жалобу. Паколькі ва ўсіх варшаўскіх часопісах мы бачым адны толькі чорныя прадметы гардэроба, мы лічым сваім абавязкам расказаць пра іх нашым чытачкам. Пісаў у 1861 годзе журнал мод і навінак у галіне хатняй гаспадаркі. Жалобныя ўборы таго часу асацыююцца першым чынам з жаночым адзеннем. Некаторыя жанчыны апраналі чорнае нават на ўласнае вяселле. Пышныя сукенкі з крыналінам мелі і практычную функцыю. У іх лёгка можна было схаваць улёткі ці зброю. Жанчына ў Польшчы вечная, няўрымслівая, невылечная паўстанка, пісаў царскі намеснік Фёдор Берг. Ружкі, валаны, багаты дэкор амаль адсутнічалі. Калі сукенкі аздабляліся, то гэта былі галуны, драўляныя ці металічныя гузікі, якія нагадвалі дэкор вайсковай мужчынскай формы. Нават назвы тагачасных модных фасонаў мелі рэвалюцыйны падтэкст. Напрыклад, моднай была блузка гарыбальдзійка, якая знешне нагадывала знакамітую фланелевую кашулю італьянскага рэвалюцыянера Гарыбальдзі. Альбо жакет зуавійка, адсылка да традыцыйнага адзення алжырскіх зуаваў, якія прымалі ўдзел у італьянскіх войнах. А яшчэ на нашых землях жанчыны маглі пашыць ці замовіць сабе кунтушык, жакет з адкіднымі рукавамі, якого шляхціча 18 стагоддзя, часоў росквіту Рэчы Паспалітай. Усе дэталі жаночага касцюма літаральна крычалі пра тое, чаго яна прагне і што яна думае пра расійскую імперыю і царскіх жандараў. Калі я даведалася, што моя выстаўка адбудзецца ў музеі сельскай гаспадаркі, я падумала, што справы ідуць вельмі кепска. Бо ў маім уяўленні музей сельскай гаспадаркі гэта штосьці старое, а-ля вясковы дом культуры, дзе стаіць калаўрот і вісяць некалькі ручнікоў. Я была вельмі здзіўленая, калі даведалася, што музей сельскай гаспадаркі імя ксяндза Клюка гэта 10 гектараў зямлі, сапраўдны палац, пабудаваны ў сярэдзіне 19 стагоддзя, акурат перад паўстаннем Кастуся Каліноўскага, а належаў ён шляхецкаму роду Старжэнскіх, герба ліс.
Жанчыны эпохі паўстання маглі адмовіцца літаральна ад усяго, ад пышных фрызур. Некаторыя з іх коротка стрыгліся і ішлі ў лясы, а таксама стрыгліся на знак салідарнасці з павешанымі. Ад стракатых убранняў. Нават 5гадовыя дзяўчынкі насілі чорныя сукеначкі і гуляліся з лялькамі ў жалобных уборах. І нават ад ювелірных упрыгожванняў з каштоўных металаў. А што насілі замест золата і срэбра? Ну, гэта варта асобнай праграмы, асобнага выпуску. Я спадзяюся, што калі-небудзь распавяду вам пра ўсе гэтыя чарапы на спражках і ланцугі і бранзалеты ў форме кайданаў. Канешне, жалобныя касцюмы не маглі не прыцягнуць увагі ўлад. На вуліцах з'явіліся царскія агенты, якія з дапамогай спецыяльных гаплікаў раздзіралі крыналіны жалобных сукенак. За невыкананне ўказаў можна было атрымаць высокі штраф ці нават патрапіць у турму. Жанчынам дазвалялася насіць жалобу толькі са спецыяльнага дазволу чыноўнікаў. Каб атрымаць дазвол, трэба было даказаць нядаўнюю смерць бацькоў ці мужа. Але нават гэта не зламала супраціву. Калі школьніцам забаранілі насіць чорнае, яны пачалі чарніламі маляваць чорныя раменьчыкі на шыі і руках, называючы гэта жалобай, якую нельга зняць. Па меры таго, як рэпрэсію змацняліся і станавіліся ўсё больш жорсткімі, у ход ішлі таксама фіялетавы і шэры колеры. Ну-с, милостивая государыня, где ваш муж? Не ведаю. Веселая у вас семейка. Вы не знаете, где ваш муж, а сами траур носите. А может, он уже того? Или вы хотите, чтобы он умер? Мы можем этому поспособствовать. Ваш муж – бунтовщик. И вы тоже. Он закончит на виселице. А вы поедете в Соликамск ворочать мешки с солью и легкие выплюнете от чехотки против государя! Решили идти. Чего вам не хватает? За что вы сражаетесь? За нашу и вашу свободу. Увести! Я ўпэўненая, што, праслухаўшы гісторыю жаночага чорнага супраціву, знойдзецца такі чалавек, які скажа: змагаркі, апрануцца ў чорнае, гэта ўсё, на што яны былі здатныя. А я адкажу: гэтыя жанчыны былі здатныя на ўсё. Хтосьці, як Ганна Пуставойтава, ішоў ваяваць разам з паўстанцамі ў лясы. Хтосьці, як Каміла Марцінкевіч, дачка драматурга Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча, змагла нават з закратаванага акна турмы кінуць букетик пад ногі паўстанцу, якога ввялі на шыбеніцу. Такіх жанчын сотні. Яны пазбаўляліся свабоды, маёмасці, нават жыццяў. Але нам варта браць іх прыклад, таму што, як казаў царскі чыноўнік Берг, жанчына гэта невылечная, няўрымслівая, вечная змагарка. Я думаю, што варта шанаваць іх імёны за нашу і вашу свабоду.